Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з маім госцем, кіраўніком народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета і сябрам каардынацыйнай рады Павлом Латушкам. Добрый день, Петр Павел. Добрый день, Зміцер, добрый день. Вітаю всіх гледачоў і слухачоў Еўрарады. Ну, а я закликаю усіх наших слухачоў і гледачоў, каб вы подписываліся на YouTube канал Павла Латушки, на яго сацыяльныя сеткі і, безумоўна, не забывайся подписываться на YouTube канал Еўрарада. Як вы заўважылі, спадар Павел часцей апошнім часам стаў до нас прыходзіць, што не можа не радаваць. Хоць, безумоўна, у сябе на YouTube канале, у сваіх сацыяльных сетках ён часцей усё каментуе, кожныя такія важныя навіны, не паспяваем у сябе гэта ўсё з ім абгаварваць, але тым не менш подписывайтеся і будете у курсе. Спадар Павел, ну, безумоўна, самое важное гэта падзея, якая была на выходных, канферэнцыя Новай Беларусі. Шмат хтосьці кажа, што ой, што там можа цікавага, хтосьці кажа, што я туды не пайду адно і тое ж, хтосьці кажа, што гэта самая важная пляцоўка, на якой ўсё ж таки нейкія сэнсы, нейкія планы прагаворваюцца. І пачалася гэтая канферэнцыя, першы дзень, 8 числа, з першай панелі, на якой адразу першы такой востры момант, скажем так. Вось, калі ласка, я адразу, мы будзем калі каментаваць гэта, спадар рэдактара Еўрады, шаноўна, якую я вельмі паважаю, люблю і заўсёды гляджу. Вось, я разумею, што зараз усе любяць такія клікбейтныя загалоўкі, напішуць скандал, інтрыгер. Ну не, нармальная дыскусія. Правда, вось скандал гэта ў парламенце Косова быў на гэтым тыдні. Бачылі, як там адна дэпутатка падышла і закідала яйкамі прэм'ер-міністра. У нас у Коордынацыйнай радзе щось такога няма, але кажуць, скандал у Коордынацыйнай раде, нормально. Не хапае, трэба працаваць над тым. Я супраць такога, але просто уявіце, у колькіх парламентах былі бойкі і яйкі, і памідоры, чаго толькі не было, да? Ну, тым не менш, я ж і сказаў. Я ж не сказаў скандал, я сказаў такі напружаны момант, такая дыскусія, не так бы выказалі такія супрацьлеглыя пэўныя погляды, таму што сапраўды вельмі важны момант у тым, ўсё ж такі, якое стаўленне да дымсіл, ну, можа, не стаўленне, цікавасць да дымсіл увогуле захоўваецца і перш за ўсё унутры Беларусі. Бабарыка сказаў, што паводле той інфармацыі, якая яму прыходзіць ад яго сяброў з Беларусі, абсалютна ўжо ніхто не цікавіцца тым, што ў дымсілах адбываецца. Спадар Павел сказаў, што а вось мае сябры кажуць, што цікавасць ёсць. Ну і такая фраза ўжо стала, можна сказаць, культавай. У нас розныя сябры. Усё ж такі, сапраўды проста розніца ў розных сябрах, ці розным бачанні, ці розным падыходам. Як вы ввогуле ацэньваеце, ну, как бы ввогуле не то, што нават уплыў, а ввогуле цікавасць да дымсілаў на сёння? Мне падаецца, што такі вельмі памылковы наратыў, які гучаў і была спроба яго давесці, што нібы беларусам усё, ну, дэмакратычным сілам перадусім, усё роўна на беларусам, а беларусам усё роўна на дэмакратычныя сілы. Мне здаецца, што гэта якраз кажа і менавіта гэты наратыў пастаянна прыводзіць прапаганда. Бо яна хоча якраз падзяліць, што мы не працуем дзеля інтарэсаў беларускага грамадства, нават, давайте так падумаем, нават той часткі, якая праактыўная, якая хоча зменаў, а беларусам, нават якія праактыўныя, які хочуць змену, мы таксама ўжо у нас няма патрэбы. І што далей? Мы, яшчэ раз, гэта памылкі, якія рабіліся і раней, рабіліся ў розных краінах, у розных грамадствах. Мы павінны разумець, што хтосьці можа гуляць гэта ў нейкіх інтарэсах, каб раз'яднаць, каб не было моцнага кулака. Не было моцнага кулака, які створаны дзякуючы інстытутам. Конечно, это все адносна. І кожны ў каментарах можа напісаць, што это не зусім так. Але давайте просто разбирацца па фактах. І тое, што нават Віктор Дмитриевич вчора на Еўрарадыё, на Радыё Свабода даваў інтэрв'ю, ён сказаў, што вялікая заслуга дэмакратычных сілаў у тым, што Беларусі ў парадку дня. І тое, што пасля 2022 года Беларусь не ўспрымаецца як агрэсар. Да? І вось гэта ўжо супярэчанне. А хто гэта зрабіў?
выпадку над гэтым працавала беларускае грамадства, зразумела, і дэмакратычныя сілы, да? Гэта была нашай галоўнай задачай, застаецца на сённяшні дзень, каб Беларусь была ў парадку дня і каб Беларусь і беларускі народ не ўспрымаўся як адказны за акт агрэсіі ці за злачынства агрэсіі, якое здзейсніў менавіта Лукашенко і яго хаўруснікі. Так што я бы ўсё ж такі адмаўляўся ад гэтага падыхода, ён прывядзе да знішчэння дэмакратычнага руху, для развалу і для турбуленцыі, якія направда не служаць нашим агульным мэтам. Калі мы кажам пра агульных сяброў ці не агульных сяброў, да, я, можа, так хацеў інакш трошки адрэагаваць, што атрымліваю шмат камунікацый з Беларусі менавіта аб важнасці таго, што мы робім, і нават я распавядаў напярэдадні гэтай канферэнцыі ў Беларусі мне прыйшоў вялікі ліст, які быў ад некалькіх асобаў, і гэты ліст, у лісце было напісана: Павел Павлович, в ніякім разе не здавайцеся. Мы вас просім, мы бачым, што вы стаміліся. Мы разумеем, як гэта цяжка, што гэта доўга, і весці барацьбу ў гэтых умовах. Гэта сапраўды складана. Але просім вас, не здавайце. І тое самае было напісана ў гэтым жа лісце, каб я перадаў Светлане Ціхановскай. Так што тут зноў-такі мы не павінны мерыцца меркаваннямі сяброў. Маі сябры думаюць адно, а мои сябры думаюць іншыя. Для гэтага ёсць сацыялогія. Ну, мы маем магчымасць час ад часу, зразумела, што гэта складана атрымліваць сацыялагічныя апытанні з Беларусі, калі гэта таталітарная дзяржава, але ўсё ж такі сацыолагі працуюць і даюць на эту інфармацыю, і мы базуемся і стараемся базавацца менавіта на гэтым. Але калі нават у нас і розныя сябры, то у нас, я спадзяюся, агульныя мэты. Хаця я не зразумеў Віктора Дмітровича пры ўсёй яго павазе, а якія ў яго мэты. Я не пачуў вось гэтую мэту, яна не праартыкулявана была для мяне, можа, я прапусціў. І не ўспрымаць гэта як крытыку, гэта зараз ідзе такая, абмен думкамі, просто абмен думкамі. Ну, я разумею, што просто раз вы ўжо закранули гэтую тэму, ён жа ўсё ж такі і там падчас гэтай размовы, гэтай панелі, ён узгадаў пра гэтую сваю ініцыятыву, якую плануе развіваць Беларусь Нетворк. Нешта ж ён пра яе казаў. Гэта не мэта, гэта інструмент. Ну так, пра мэты, які мы хочам дасягнуць. Мы хочам вярнуцца ў Беларусь. Вось учора ў Радыё Свабода ён кажа пра тое, што чаму хтосьці будзе заўтра галасаваць за вас у Беларусі. Я хочу сказаць Віктору Дмітровичу, а ў мяне няма такой мэты. У мяне мэта ёсць стварыць умовы ў Беларусі. Не толькі ў мяне, я адзін не ў стане, да? Усіх нас. Я перакананы ў маіх паплечнікаў і паплечніц у аб'яднаным пераходным кабінеце, у Коардынацыйнай радзе, у іншых ініцыятывах дэмакратычных, стварыць умовы ў Беларусі, каб кожны змог быць кандыдатам у палітыцы, быць дэпутатам парламента, быць членам урада, магчыма, прэзідэнтам. Кожны, абсалютна. Мы хочам вярнуцца домой, а каб вярнуцца домой, мы павінны зрабіць гэтыя умовы, падрыхтаваць гэтыя умовы. І тут можа, ён яшчэ просто не зразумеў нашу філасофію, стратэгію. Та ж Ціхановская ўвогуле казала, што яна не будзе кандыдатам на прэзідэнта, яна праартыкулявала, да? Я не буду казаць, што я не хацеў бы быць у парламенце Беларусі, бо я за парламенцкую рэспубліку, каб праз большасць у парламенце фармаваўся ўрад нашай краіне. Я не кажу гэта, я маю такую мэту, я хачу, але не з'яўляецца для мяне гэта матывацыя. Абсалютна. Ніяк. Моя матывацыя, каб і Віктор Дмітрович Бабарыка у новай Беларусі мог абірацца, каб і Франак Вячорка мог абірацца. Давайте там не будзем называць прозвішчы. Кожны, хто захоча, новыя людзі, якія сёння яшчэ закладнікамі рэжыму. Мне б не хацелася, каб хтосьці казаў, што мы ніхто. Вось так мне прагучала гэта інтэрв'ю на Радыё Свабода. Што мы ніхто. Не хацелася б, каб замест таго, каб весці барацьбу з рэжымам, хтосьці хацеў бы весці барацьбу з унутры дэмакратычных сілаў супраць часткі дэмакратычных сілаў. Мы заўсёды гэта стараліся пазбегаць. Вы ведаеце нашы спрэчкі з Александром Кныровічам, што мне балела, бо я не разумеў, напрыклад, мы зараз уже як паціснулі руку, як аж здымак супольны зрабілі. Я не мог зразумець, па што вось гэта пастаянная перманентная унутраная атакі і барацьба. Без гэтага ніяк у палітыцы, у дэмакратыі гэта павінна быць, гэта натуральны працэс. Але ўсё ж такі мы знаходзімся ў выключных умов. Мы павінны канцэнтраваць нашы высілкі, энергію, матывацыю на тое, каб змяніць сітуацыю ў краіне. Зноў жа такі, калі мы кажам вось пра нашу дзейнасць 6 гадоў, вось чаму выходзяць палітзняволеныя?
яны выходзяць таму, што мы працавалі на санкцыі. Вось група палітзняволеная, якая выходзіла дзякуючы высілкам Злучаных Штатаў Амерыкі, у якой быў Віктор Змітрыч Бабарыка, яна выходзіла за тое, што былі знесены санкцыі на калі. Я распавядаў слухачам і гледачам Еўрарады, што менавіта ў нас у 2020-2021 годзе было шэраг вельмі цяжкіх перамоваў з амерыканцамі. Яны катэгарычна не хацелі ўводзіць санкцыі на пастаўкі беларускага каля ў Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта значыцца і другасныя санкцыі, якія перашкаджалі бы пастаўкі ў іншыя рэгіёны свету. Мы дабіваліся гэта, і гэта было шмат аналітычных дакументаў, шмат перамоваў. Мы дамагліся гэта. У выніку гэтыя санкцыі пазней, як і Белавія, мы распавядалі, да, усе самалёты Лукашенка, гэта была дамоўленасць, вось нават як бы жарт быў, апошні самалёт Лукашенка, гэта было так дзіл. Робім такі жарт, я абяцаю не публікаваць факт нашай сустрэчы амерыканскай дэлегацыі, а вы мне абяцаеце, што самалёт Лукашенка трапіць у санкцыі. І так это было, ёсць сведкі гэтаму. І этот самалёт быў пісаны, а пазней за самалёты мы таксама змаглі вызваліць палітзняволеных. Так што працавалі на гэта і працягваем працаваць. Я вось таксама паглядзеў учарашняе інтэрв'ю, там, напрыклад, ёсць выказванні пра тое, што Украіна і Расія ведуць дыялог, камунікуюць. Ну, тут можна по-рознаму ацэніць, як яны ведуць дыялог. А мы вось такие, процитую, Украина и Россия говорят о необходимости переговоров, и только мы, гордые белорусы, маленькие, гордые, говорим, ну, маленькие, о белорусах я бы не хотел, конечно, так, как бы выказывались, гордые, говорим, никаких разговоров, понимаешь. Вот я процитировал Виктора Дмитриевича. Или, значит, что значит, мы не прапановываем перамоў? Так это ж на першай панелі было сказано. Это стратегія, якая была акрэслена аб'яднаным пераходным кабінетам у мінулым годзе. Стратегія круглага стола, якая вось была прагаласавана 2 тыдні таму назад Коордынацыйнай рады, і якая была адна з галоўных тэмаў гэтай палітычнай канферэнцыі. І гэта над чым мы працуем. Я далей вам скажу, я вельмі задаволены, што дзякуючы таму, што мы камунікавалі праактыўна ў Брусэлі, у Еўрапейскай камісіі, у Еўрапейскай службе знешніх дзеянняў, у Парыжы, у Берліне, у Польшы ўжо пачынаюцца першыя прыклады рэакцыі еўрапейскіх партнёраў. Раней мы ведалі на ініцыятыву круглага стола. Вось паглядзіце, 9 жніўня, можа СМІ гэта не заўважылі, я хочу привести прыклад. Заява генерального дырэктарата по пытаннях пашырэння ўсходняга суседства Еўрапейскай камісіі. Ну, это да падзей 9 жніўня, але апошні сказ. Мы таксама паўтараем наш заклік да беларускіх уладаў пачаць сапраўдны інклюзіўны нацыянальны дыялог. Спыніць далейшую падтрымку агрэсіўнай вайны Расіі супраць Украіны. То есть мы ўжо маем нават вынікі гэтай камунікацыі. То есть еўрапейцы яшчэ раз паўтараюць сваё рашэнне, якое было прапісана ў заключэннях Еўрапейскага савета кіраўнікоў дзяржаў і ўрадаў Еўрапейскага саюза 2024 года аб тым, што адзіным выхадам з'яўляецца менавіта дыялог з грамадствам, інклюзіўны дыялог. МЗС Польшы кажа, адкрыты дыялог з уласным грамадствам, поўная павага да іх правоў, вызваленне і рэабілітацыю ўсіх вязняў, сумленне з'яўляецца нормай дэмакратычнай дзяржавы. І МЗС Польшы ўжо пра гэта піша. Таму, калі нам кажуць, што мы гэтага не хочам, ну, для мяне гэта дзіўна. Можа просто... Далей. Віктор Дмітрыч учора пачынае сваё інтэрв'ю з таго, прабачце, Віктор Дмітрыч, што я, можа, каментую, але ўсё ж такі вы узгадвалі мяне, узгадвалі дэмакратычныя сілы ў кантэксце, зразумела, інстытутаў, якія зараз працуюць. Таму я маю права, можа, на адказ. Не на спрэчку, на адказ нармальны, спакойны. Ён узгадвае, што я приехал сюда, да, и понял, что я никому не нужен, да. То же самое, как было в 2020 году. И тех партий, и лидеров, которые существовали на тот момент. Ну, прабачце, Віктор Дмітрыч, першае, што я зрабіў, я пастукаўся ў вашы дзверы, спецыяльна прыехаў у Берлін разам з Артёмом Бруханом, тады яшчэ спікерам папярэдняга складу Коордынацыйнай рады, і наша прапанова была, калі ласка, давайте подумаем, можа запрасіць вас у аб'яднаны пераходны кабінет. Окей, непрымальна, і я не разлічваў, што ён на гэта пагадзіцца, але прапанову зрабіў. Віктор Дмітрыч, нам вельмі важна, калі вы пойдзеце на выбары ў Коордынацыйную раду. Бо уявіце сабе, беларускі палітык, які хоча быць каля сонца нумар 1, да, прыходзіць да іншага палітыка, які меў велічэзную падтрымку ў 2020 годзе, кажа, ідзіце з намі, давайте пазмагаемся на выбарах. Хто пераможа, вырашым. Ну, гэта было б дзіўна. Кожны палітык наадварот скажа, да не ідзі, заставайся дзе ёсць, не ідзі ў палітыку. Мне ж і так добра без цябе, я і так збяру там большасць, да, я не ведаю, збяру, не збяру, ну, напрыклад, так атрымалася, што мы сабралі большасць ад іншых, да, галасоў. А мы гэта прапановуем. Ён сказаў, я падумаю, вярнуся.
Я ведаю, што Светлана Ціхановская прапанавала супрацоўніцтва. І сёння казаць, што я никому не нужен. Ну, нават ён кажа, обычно, когда я кому-то нужен, приходят и говорят, давай вместе поработаем. Ну, ўсё ж таки не так. Калі палітык штосьці хоча зрабіць, ён можа прапанаваць штосьці. Ну, ён лічыць наадварот. Так вось мы так наадварот і зрабілі. Мы прыйшлі да яго і прапанавалі. Давайте разам. Ну не, я разумею, Віктор Дмітрыч не хоча разам, але яшчэ раз скажу, спадзяюся, што у нас будуць проста агульныя мэты. Не абавязкова быць разам. І гэта неправільна. У палітыцы можа і не бывае, да, але калі мы ўсё ж таки развалімся на розных палітыкаў, заўтра я выйду з кабінета, выйду з карацыйнай рады, і будзе шмат розных палітыкаў у нас. І як мы будзем прадстаўляць наш адзіны голас еўрапейскім партнёрам. Казаць пра тое, што мы не ставім пытанне пра без'ядзерны статус Беларусі, аб чым учора кажа шаноўны, паважаны мною Віктор Зміч Бабарык, якога я ведаю з 2009 года. Таму магу, можа, так і камунікаваць. Што мы не ставім гэтае пытанне перад партнёрамі, ён не чуў гэта ад апазіцыі, прабачце. Адразу я фактамі кажу, просто фактамі. Там мне сведка, як кажуць, Брухан Артём, мой калега, а ОПК наконт без'ядзернага статуса 26 красавіка гэта года зрабіў заяву за незалежную і без'ядзерную Беларусь. Светлана Ціхановская ездзіла ў Чарнобыльскую зону ва Украіне і ў Чарнобыль, да, на Чарнобыльская АЭС. Думаеце, што просто турыстычна ездзіла? То это я толькі апошнія прыклады. Гэта для нас галоўная мэта. Мы пра гэта кажам падчас усіх сустрэч з замежнымі партнёрамі і сцвярджаць, што мы гэтым не займаемся, ну не зусім правільна. Вось. Я паважаю Віктора Зміча, сапраўды гэта палітык, гэта моцны палітык, вельмі інтэлектуал. І тое, што он прапанаваў, мне здаецца, што гэта, конечно, важная і цікавая ідэя. Но але казаць, што мы нічога не прапановваем ва ўнутр, і прыводзіць Гарбацевіч, да, з ім, Гурневіч бярэ інтэрв'ю з ім, і ён кажа, так а вось раёнка праект. Раёнка гэта медычная дапамога беларусам. І пры гэтым не ўзгадваецца, што гэты праект раёнка, гэта праект прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Ну вось якраз аб'яднаны пераходны кабінет і прапановвае праект. І Віктор Дмітрыч на гэта пазітыўна рэагуе. Вось, сапраўды, такі праект падтрымліваюць. Так тут нейкае супярэчанне. Так мы робім. Калі мы кажам, што для ўнутр, мы дамагаемся таго, каб беларусы маглі у параўнанні з рускімі атрымліваць візы на ўезд у Еўрапейскі Саюз. Так, ёсць праблемы, звязаны з тым, што кожная краіна глядзіць з пункту гледжання бяспекі і абмяжоўвае гэтай магчымасці. Бо Лукашенко парушыў тыя дамоўленасці з Еўрапейскім Саюзам, якія былі дасягнуты ў 2016 годзе, калі былі аблягчэнні значныя візавыя прыняты з боку Еўрапейскага Саюза. Але ўсё ж такі нам выдаюць візу не так, як расіянам. Мы змаглі дабіцца, што рэжым Беларусі і беларускі народ разрозніваюць у кантэксце агрэсіі супраць Украіны. Вось гэта наша дапамога беларусам унутр. Калі кажуць, што мы нікому не патрэбны, то прабачце. Да вас жа прыходзіць шмат палітыкаў, лідараў і ініцыятыў. Якія прагляды ў Еўрарадыё? Мільённыя? 10-мільённыя? І мы не патрэбны? Вы не патрэбны? І мы не патрэбны. Ну не, калі людзі глядзяць, значыцца ўсё ж такі патрэбны. Што мы сёння можам зрабіць унутры? Ну давайте таксама будзь рэалістамі. Першае, што мы можам зрабіць, это даносіць аб'ектыўную незалежную інфармацыю. Гэта база, падстава. Калі мы згубім розум, сэрца, душы людзей, ну душу добра, не будзем жапляць, сэрца і розум людзей, то мы згубім усё, мы згубім Беларусь. І вось гэта наша галоўная задача. Конечно, Віктор Дмітрыч, калі зможа рэалізаваць такія, як он кажа, невялікія праекты дзеля беларусаў унутры, брава, я толькі за. І тут я працягваю руку. Як яму працягнуў руку пасля гэтай дыскусіі? Я адразу да яго падышоў, паціснуў руку і сказаў: я з павагай да вас. Вось. І я кажу гэта, я з павагай да Віктора Дмітрыча Бабарыкі. Мы з ім зрабілі шмат праектаў. Калісьці, я памятаю, калі быў міністрам культуры, он прыйшоў як кіраўнік Белгазпромбанка і прапанаваў пачаць рэалізацыю гэтага праекта, вось калекцыі беларускіх мастакоў парыжскай школы. І якраз такі я быў ініцыятарам, унёс распараджэнне, праект распараджэння Лукашэнку, каб пазбавіць ад НДС усе гэтыя творы мастацтва, якія ўвозіліся ў калекцыю Белгазпромбанка. Гэта было дзіўна для камерцыйнага банка. Але мы знайшлі абгрунтаванне. Мы упісалі
усе гэтыя творы у рэспубліканскі спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. А гэта азначала, што ніводны гэты твор не можа быць вывезены па-за межы Беларусі без згоды ўрада. Да, то, што адбылося пазней, я ўжо все мы разумеем, як да гэтага ставіцца. Але вось сэнс быў. Добрую справу робіць камерцыйны банк і яго кіраўнік. Супер, добрую, падтрымліваем, але думаем, а калі заўтра Газпром скажа, забярэм усе гэтыя творы. Магчыма ж такое, да? Ну мы хаця ж бы прапішам гэта ў пастанове Савету міністраў. Пазней я ўзгадваю гэты праект цэнтр выканаўчых і візуальных исполнительскіх искусств, так называўся. Гэта была створана дзяржаўна-прыватная кампанія, заснавальнікам якога был Белвідэа-цэнтр. Это структура Міністэрства культуры, дзяржаўнае прадпрыемства і партнёры Белгазпромбанка. І яны сталі арганізатарамі мінскага міжнароднага кінафестываля. І тады ўпершыню наш мінскі міжнародны кінафестываль, дзякуючы таму, што пашло незалежнае журы, незалежная дырэкцыя, дзякуй там шмат цудоўная каманда працавала. У тым ліку пры падтрымцы Белгазпромбанк атрымаў статус міжнародны. Упершыню не назву, а менавіта статус міжнародны кінафестывалю. Театро рабіў цудоўны праект Віктор Дмітрыч. Ведаеце, колькі быў удзел Міністэрства культуры гэтым театр, да? 1%. Але для нас было важна тады паказваць, як мы супрацоўнічаем. Камерцыйны банк і дзяржава. Міністэрства культуры 1%, 99% гэта быў там Белгазпромбанк і іншы партнёр. Так што мы з ім заўсёды знаходзілі магчымасць, як супрацоўнічаць. Восеньскі салон рабілі ў Парыжы выставу беларускіх мастакоў, а ён рабіў восеньскі салон у Мінску. Да? Я думаю, я перакананы, што мы зможам знайсці платформу да супрацоўніцтва. Спадзяюся, што таксама ўсё ж таки платформа будзе, тым больш я не ведаю, як там палітычныя ўсе астатнія ідэя адраджэння ці, скажем так, новага стварэння у новых умовах у новай краіне, на новай пляцоўцы ОК-16, умоўна кажучы, мне падаецца вельмі цікава і даць суперпраект быў. Я там ніяк не удзельнічаў, ён запрашаў, і для мне было таксама вельмі прыемна бываць. Гэта было просто это цудоўнейшыя праекты ў сферы культуры, які рэалізоўваў Віктор Бабарыка, тысячагоддзя гісторыі беларускай культуры ў Нацыянальным мастацкім музеі. Я магу згадваць, гэта суперпраекты. Штосьці рабілася пры падтрымцы Міністэрства культуры. Дарэчы, гэта тысячагоддзя, гэта рабілі Нацыянальны мастацкі музей Беларусі, тогда Владимир Прокапцоў быў, і яшчэ раённыя музеі Беларусі з усёй краіны. Без Міністэрства культуры гэта немагчыма было зрабіць, бо гэта фонды, дзяржаўныя музейныя фонды. І дзяржава, у гэтай сітуацыі, як Міністэрства культуры, давала на гэта згоду. Разумееце? Так што, калі мы там дамаўляліся, чаму мы тут не можем дамовіцца? Дамовімся, я перакананы. Ну, будзем паглядзець. Так што, можа, розныя мэты, я перакананы, у нас агульныя. То бок, на ваш погляд, тое, пра што кажа, скажем, Ігор Тышкевіч, і на што, как бы, таксама пагрозу, якую бачыць і Юры Дракахруст, мы з ім толькі што гаварылі, такая сегментацыя дэмсілаў у дыаспары, яна адбываецца ці не, на ваш погляд? Сегментацыя ў палітычных сілах, я разумею, так. Ну так, да. В палітычных сілах. Я бы не хацеў, каб гэта адбывалася. Яна ёсць, яна, безумоўна, існуе. Ёсць, як бы, мейнстрым, да, ёсць інстытуты, якія аб'ядноўваюць, прабачце, большасць дэмакратычнага руху на сённяшні дзень, а ёсць частка, якая супрацоўнічае з гэтай большасцю, ёсць частка, якая ў апазіцыі. Я, дарэчы, заходнім партнёрам шчыра кажу. Я не кажу, што мы тут адзіныя, да, мы тут галоўныя і самыя, вось, правільныя. Не, я кажу, ёсць. Як мы інстытуцыянальна аб'ядноўваем большасць, але ёсць тых, хто не пагаджаецца з намі. Гэта нармальна. Кажу, дэмакратыя. Шкада, але не бывае ідэальных сітуацый. Не бывае. Колькі бы мы ў палітыцы не спрабавалі ўсіх аб'яднаць, гэта немагчыма. Ніколі ні ў каго не атрымалася і не атрымаецца. Тым не менш, спадар Павел, такая мейнстрымам, такі асноўнае, што гучала таксама вельмі часта, думка, гэта, як это двумя словамі, акно магчымасцяў. Да. Што вы на гэты конт скажаце? Ўсё ж такі акно магчымасцяў прыгожа гучыць, але ці чакаем, ці ствараем, як мы будзем пролазіць у это акно? Ўжо распрацавалі вот эти рухі там, ці як это ўсё выглядае? Разумееце, зараз ёсць такая тэндэнцыя, якая можа не з'яўляецца галоўнай, але ўсё ж таки насцярожвае, што некаторыя хочуць зацягнуць Еўрапейскі Саюз на абед з Лукашэнкам. За один стол абедзены сесці з Лукашенко, каб яны селі разам з амерыканцамі альбо асобна, хутчэй за ўсё гэта галоўная тэма, каб далучыліся да амерыканскіх перамоваў і сядзелі за адным столом. Мне здаецца, гэта перадусім ёсць і ў заходнікаў, у часткі заходнікаў, да? Гэта кароткая памяць.
тому что 5 разоў уже Лукашенко запрашалі за гэты абедзены стол, там не ведаю, ці яго там кармілі на 100%, ці трошки яго там падкармлівалі, а гэта было. І вось гэта кароткая памяць звязана з тым, што мяняюцца эліты палітычныя, і яны не фіксуюцца на тым, што адбывалася на працягу 30 гадоў панавання Лукашэнкі ў Беларусі. Зараз новыя выбары, і хтосьці хоча згуляць гэтую гульню ў прагматызацыі, давайте скончым вось гэтую канфліктнасць, давайте гандляваць, гандаль нам патрэбны, штосьці нам таннае патрэбна, каліны ўгнаенні, з Расіі нам патрэбна нафта, газ і гэтак далей. Пазней разуменне таго, што зняць ціск з Лукашэнкі значна прасцей, чым з Расійскай Федэрацыі. Гэта таксама можа працаваць як аргумент. Адцягнуць ад Расіі. Вось гэта макееўшчына, можам назваць так, не абразліва, просто, можна сказаць, макееўская школа знешняй палітыкі, стратэгія знешнепалітычная. Так вось, макееўшчына памерла разам з Макеем. І гэта павінны зразумець нашы заходнія партнёры. Бо калі мы паглядзім на Максіма Рыжанкова, які сёння з'яўляецца міністрам замежных спраў, ён не гуляе нейкую тонкую гульню, як рабіў гэта Макей. Макей, у прынцыпе, гэта умеў, у яго была вялікая вага, яго слухаў Лукашенко, Лукашенко не слухае сёння Рыжанкову, і нават калі б Рыжанкоў праяўляў іншыя здольнасці, то і таксама ён бы не слухаў, бо Лукашенко вельмі баіцца паўтарэння 2020 года, таму не ідзе на лібералізацыю. Але Рыжанкоў, наадваротна, ён усіх крытыкуе, ён на ўсіх нападае, ён даволі агрэсіўны, ён праводзіць такія расійскія наратывы. Ён сам сабой такі, ці гэта вот такая лаўроўшчына такая ў яго ў галаве? Вось мне здаецца, што гэта сёння такі месенджер Макс. Разумееце, месенджер Макс з расійскімі наратывамі. Вось у нас стварыўся такі месенджер, у Беларусі. Тое самае, напрыклад, робіць яго намеснік Ігор Секрэта, які выбраў такі вельмі нестандартную форму дыпламатыі падмігвання, намесніку міністра замежных спраў Літвы. У мне такое ўражанне, што калі намеснікам міністра замежных спраў Літвы, з якім бы, ці з якой ён хацеў бы сустрэцца, быў бы мужчына, то ён уже гатовы ў туалеце нават з імі размаўляць. Мне шкада, бо і Максім, і Ігор, яны былі маімі падпарадкаванымі, можа, не навучыў іх сапраўднай дыпламатыі, але яны проста не разумеюць, альбо робяць выгляд, што не разумеюць базавых нюансаў, а можа не нюансаў, а патрэбаў, якія яны павінны выканаць. Гэта спыніць гібридную агрэсію супраць Еўрапейскага Саюза. Вось сёння мы з вами зноў чытаем, што тунэль выкапалі пад мяжой беларуска-латвійскай. Да гэтага мы чыталі, што 10 тунэляў пад беларуска-літоўскай. Зноў атакі мігрантаў, там здараліся ў адносінах да Польшы. Яны працягваюць рэпрэсіі, рэжым працягвае рэпрэсіі ў Беларусі, працягваюць падтрымку агрэсіі, накіроўваюць дадатковыя там нават батальёны гультаёў, лайдакоў там, на мяжу з Украінай. І што яны думаюць, што гэта ім дапаможа змяніць палітыку. Але Максім Владимирович, ён такі вельмі імпульсіўны чалавек. У яго велічэзная імпульсіўнасць, эмацыянальнасць. І я думаю, я казаў гэта, прабачце, гэта нічога асабіста, гэта адзін з самых найгоршых міністраў замежных спраў за ўсю гісторыю Беларусі, а я ведаў усіх. Абсалютна усіх, пачынаючы ад Петра Кузьміча Краўчынкі. І гэта па ўзроўню, і можа ён баіцца, можа ён хоча праз сваё жаданне калісьці выказанае стаць прэзідэнтам Беларусі так спадабацца рускім, чтобы ўжо зараз у карму будучых зменаў пакласці сябе цэглу, што вось глядзіце, я же такі правашынскі, я прарасійскі, я за вашы інтарэсы, бо там нічога беларускага не бачна, няма. Спадар Павел, вось вы сказалі пра тую групу у дэмсілах, якая спрабуе зацягнуць Еўрасаюз, ЕС на абед да Лукашэнкі і гэтак далей. Андрэй Казакевіч быў у нас учора ў эфіры, і ён выказаў думку, што пакуль ідзе вайна, Еўрасаюз нікуды, ні на якія перамовы, паляпшэнні, на ніякія абеды да Лукашэнкі не пойдзе. Так ці ёсць навошта вот гэтая праца, гэтая спробы зацягнуць, якія перспектывы ў яе? Не, ёсць, конечно, можа нема прамых доказаў, што гэта адбываецца, але мы ведаем з вами, што былі ў Мінску дэлегацыі дыпламатычныя Італіі, Францыі, Германіі, Нарвегіі,
амерыканцы, зразумела, ездзяць, з еўрапейцаў, мне здаецца, я ўсіх пералічыў, там Славакія штось там збіралася, да? Гэта, як яны кажуць, еўрапейская служба знешніх дзеянняў была, кажуць, што гэта тэхнічны візіт. Я даваў ацэнку, як дыпламат, усё ж такі прапрацаваўшы больш за 20 гадоў у сістэме міністэрства замежных спраў і паслом, гэта не тэхнічныя візіты, гэта палітычныя кансультацыі сярэдняга альбо нізкага ўзроўню, якія адбываюцца рэгулярна паміж міністэрствамі замежных спраў ці знешнепалітычнай службы Еўрапейскага Саюза з міністэрства замежных спраў. А называць гэта можна як заўгодна. Усё ж такі гэта спроба праверкі пазіцыі, атрымання інфармацыі з першых вуснаў, што яны думаюць і што мяркуюць. Конечно, нас не можа гэта насцярожваць. І таму мы казалі, што нельга паўтарыць гісторыю, напрыклад, 2016 года. Я казаў гэта на панелі канферэнцыі «Новая Беларусь», што, глядзіце, 2014-2015 год былі перамовы, было вызваленне Алесь Бяляцкага, спачатку памілавалі, пазней вызвалілі 6 палітзняволеных, шлі перамовы Мінск-1, Мінск-2. Гэта стварыла адпаведную атмасферу. У 2016 годзе Еўрапейскі Саюз фактычна мяняе сваю палітыку ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Ён ідзе на стварэнне каардынацыйнай групы Беларусь-Еўрапейскі Саюз, якая нават у 16 годзе, здаецца, дважды мае паседжанні. Пазней змяняе візавую палітыку на больш ліберальную, што, безумоўна, добра. Віза пачынае каштаваць 35 еўра. Адмяняе перадусім санкцыі ўсе эканамічныя, персанальныя. І вось гэта адбылося. Але пазней, у 2020 годзе, Лукашенко чарговы раз падмануў, здрадзіў усім гэтым дамоўленасцям у 5-ы раз. Бо калі паглядзець, колькі разоў уводзіліся санкцыі сістэмныя з боку Еўрапейскага Саюза у адносіне да Лукашэнкі за парушэнне правоў чалавека, то гэта было 5-ы раз. Але тут правільна кажа калега, эксперт, палітолог, што тут ёсць фактар дадатковы, гэта вайна. Тут не толькі правы чалавека. З іншага боку, выказваючыся на канферэнцыі, я звярнуўся да тых дыпламатаў еўрапейскія прысутнічалі. Для нас таксама дзіўна, чаму з сакавіка 2025 года, калі рэпрэсіі не спыняюцца, калі за апошні месяц там каля 60 новых палітзняволеных, калі мы чытаем, дысідэнты Бай дае ўжо там 950, вясна дае 880 ці 890 палітзняволеных Беларусь, то зноў расце колькасць, калі транснацыянальныя злачынствы здзяйсняюцца, калі допыты, выклікі по еўрапейскаму гуманітарнаму універсітэту, колькі прызнаецца экстрэмісцкімі фарміраваннямі, тэрарыстамі. Усё гэта працягваецца, а Еўрапейскі Саюз, гэта, наколькі я ведаю, з-за пазіцыі Германіі і Францыі, не хоча ўводзіць дадатковы санкцыйны пакет. Заўсёды была такая традыцыя, калі гэта можна назваць традыцыя, да 9 жніўня уводзіўся чарговы санкцыйны пакет, персанальны хаця ж бы санкцый, у адносінах да суддзяў, прапагандыстаў, прокурор. Мы ўсё гэта ўносілі. Я пісаў лісты на гэты конт. Звярталіся, але мы не атрымалі на гэты конт ніводнага адказу, таму што няма кансэнсуса ў Еўрапейскім Саюзе. Не лічыць, што зараз не трэба ціснуць на рэжым Лукашэнкі, бо амерыканцы ведуць дыалог. А мы кажам, што гэта паралельны трэк. Ён сам па сабе ідзе, гэты паралельны трэк. Амерыканцы маюць усе магчымасці, сілы, сродкі, метады, нестандартныя метады, каб дасягнуць той мэты, якую ім паставіў прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі Дональд Трамп. Калі Дональд Трамп не можа вырашыць праблему з дыктатарам Лукашэнка, тады пытанне да амерыканскай дыпламатыі. Пытанне да амерыканскай дыпламатыі. Вы ў стане гэта зрабіць ці не? Ўжо 1,5 гады прайшло. Праўда, на гэта пытанне, думаю, амерыканскі бок таксама калісьці дасць адказ. Што ж з'яўляецца гэтай прычынай, да? Што моцы Злучаных Штатаў Амерыкі такога моцнага прэзідэнта, як Дональд Трамп, не хапае, каб дасягнуць гэтай мэты. Спадзяемся, што ўсё ж такі гэта адбудзецца. Я вельмі спадзяюся, што адбудзецца. Але еўрапейцаў мы просім якраз такі цісніце больш. Вы якраз таки бачыце гэтую сітуацыю з пункту гледжання еўрапейскай бяспекі, бачыце, што Лукашенко працягвае агрэсію, тут санкцыі ўводзяцца, бачыце, што гібридную агрэсію працягвае. Глядзіце, Літва пад якім гібридным ударам была з гэтымі балонамі, да? Шарикамі, да? І што, увялі санкцыі? Тады колькі разоў міністр замежных спраў Літвы і літоўскі ўрад казаў, мы будзем ініцыяваць санкцыі. А санкцыі же там памянялі падыходы да прыняцця санкцый, але санкцыйныя пакеты так і не прынялі. І вось мне здаецца, што гэтым карыстаецца зараз Лукашенко. Ён бачыць сваю беспакаранасць. Ён працягвае все, што рабіў. Ён працягвае, таму што яго ніхто не карае. Але эканамічная сітуацыя становіцца все больш складанай. У тым ліку она завязана расійскі фактор. І вось гэтае вакно магчымасці, оно будзе прыадкрывацца вось бліжэйшым часам. Калі далей, да, цяжка зараз Украіне, балістыка ляціць ва Украіну. Калі украінцы вытрымаюць, дай Божа, ім сілы, моцы, мы павінны падтрымліваць Украіну. Гэта наш стратэгічны партнёр. Учора размаўлялі са спадаром Ярославам Чарнагорам, у нас была доўгая сустрэча. Мы павінны падтрымліваць Украіну. Так вось Украіна, калі будзе эфектыўна
эфектыўна сваімі дальнабойнымі санкцыямі, калі эканоміка Расійскай Федэрацыі будзе сыпацца, калі ўжо Лукашенко бачыць праблемы ў прамысловасці, які прырастаюць і прарастаюць, да, то гэта ўсё будзе стымуляваць яго на кантакты з Еўрапейскім Саюзам. І тут вось Еўрапейскі Саюз яму і дае адказ. І я кажу Рыжынкову і Сакрэце, да, пачытайце уважліва заяву Еўрапейскай камісіі. Мы паўтараем заклік да беларускіх уладаў пачаць сапраўдны і інклюзіўны нацыянальны дыалог, про які, дарэчы, казаў і наш гонар нашай нацыі, нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі, да, ён таксама про гэта казаў на канферэнцыі ў Беларусі, ён яшчэ з турмы нават про гэта пісаў, памяць, да, і мы не зразумелі тады, да, вось, ну што это, мы такія былі, не, трэба ціснуць, не, як это зразумець, ну не можем же мы адмовіць Алесю Беляцкаму, нобелеўскаму лаўрэату, ён ж не можа сказаць штосьці недарэчнае. А вось бачыце, як зараз гэта лагічна ўсё расклалася. Ён першы кажа, мы падымаем гэтую ідэю круглага стола, мы апрацоўваем гэты падыход, мы кажам еўрапейскім партнёрам, трымайце пазіцыю, сітуацыя в Украіне гэта фактор, які ўплывае, эканоміка гэта фактор, які ўплывае, донор нумар 1, які з'яўляецца Пуцін, будзе слабейшым і слабейшым, Лукашенку нікуды не дзецца, ён прыйдзе да вас у Еўрапейскі Саюз, а вы тут яму якраз і кажаце, садзіся, размаўляй. Калі ідуць перамовы па міру, гэта другі сцэнар, напрыклад, перамовы па міру, вось все ж таки прыйдзе Пуцін да таго, што сядзе за стол перамоваў. У гэты момант мы кажам тады, загадзя кажам нашим еўрапейскім партнёрам, не ідзіце на гэтыя перамовы без таго, каб адначасова не пачаліся перамовы за круглым столом дэмакратычных сіл Беларусі і номенклатуры беларускай, бо без выхаду з глыбокага ўнутрыпалітычнага крызісу, без змены сітуацыі ў Беларусі не будзе бяспечная Еўропа. Нам трэба яго штурхаць на гэта. Я не кажу, што там еўрапейцы паставяць задачу скінуць Лукашенка праз гэтыя перамовы. Розныя могуць быць задачы, але задачы, каб пайшлі гэтай змены. Пайшла гэта эвалюцыя. Пайшлі не толькі касметычныя змены, а сапраўды сістэмныя змены, які б не дазволілі паўтарыцца гэтай сітуацыі, якую маем мы сёння, ці ў 2020 годзе. Ну, это ўсё наше такое бачанне пазітыўнае, як маглі бы і як мусяць развівацца працэсы. Хтосьці кажа, што ўсё ж таки, глядзіце, санкцыі колькі гадоў ніякага выніку яны не даюць. Ну, як же не даюць? Даюць, людзі выходзяць. Ну, гэта ж неправда. Гэта гандаль, да, там санкцыі покупае за... Калі памятаеце, атакавалі НАУ за тое, што мы і Белпол атакавалі, кабінет, за тое, што мы пастаянна ставілі пытанне санкцый. Я уже менш чую крытыкі. Усе зразумелі. Бо я тады казаў, ну, прабачце, я прымаў удзел у гэтых перамовах па вызваленню палітзняволеных. Я памятаю, калі ў парыжскім міністэрстве замежных спраў на Кедарсе мы сидзелі, размаўлялі пра Статкевіча, пра Беляцкага, бо гэта было важна для рэжыму зняць санкцыі, і гэта працуе, і амерыканцы гэтым карыстаюцца, разумееце? І таму заўтра прыйдзе Лукашенко і да еўрапейцаў. Так што санкцыі працуюць, і давайте перастанем гэта дыскутаваць. Пытанне, што калі не хапае санкцыі, так трэба дабавіць. Вось просто дабавіць, даціснуць яшчэ яго. Вось тут, так, я кажу, праблема, што Еўрапейскі Саюз взяў паузу. Я лічу, гэта памылка. Это іх памылка. Наадварот, трэба зараз націскаць. Цікава, што вось наконт круглага стола і зацягнуць на заабедзены стол Еўрапейскі Саюз. І я кажу, што я, напрыклад, не згодны, калі будзе сядзець Еўрапейскі Саюз і Лукашенко за абедзеным столом, а блюдам, да, будзе на талерцы беларускі народ. Я не хачу быць, каб мяне там гатавалі на гэтым, ці елі, правда? Беларускі народ павінен быць суб'ектам, ён павінен сядзець за гэтым столом. І побач няхай сядзіць Еўрапейскі Саюз, які фасілітуе гэту размову. Дарэчы, Марыя Калеснікава, да? Памятаеце, было ў адносінах яе крытыка, што яна прапаноўвала таксама: еўрапейцы, давайте садзіцеся разам з амерыканцамі. Але ўсё ж таки апошняе яе выказванне чуў, за што я вельмі ўдзячны, яна таксама ўжо пачынае казаць пра суб'ектнасць беларусаў, што без беларусаў гэта нельга вырашыць. У гэтым-то і была памылка 2016 года, бо тады перамовы шлі паміж Мінскам і Брусэлем, паміж Мінскам і Вашынгтонам. Беларускіх дэмсілаў, апазіцыі не было. Не віна апазіцыі ў гэтым, да? Тут нас таксама могуць выкінуць і сказаць: а мы без вас дамовімся. Могуць. А мы кажам не, таму мы публічна пра гэта кажам. Мы кажам ціха, падчас размоў, падчас сустрэч, мы кіруем пісьмы, дакументы, мы прынялі заяву аб'яднанага пераходнага кабінета, адпаведную рэзалюцыю Коарацыйнай рады, мы умацоўваем нашу пазіцыю. Мы кажам: вось гэта наша пазіцыя. Бо адзіны чалавек, які 32 гады не хоча слухаць беларускі народ, гэта Александр Лукашенко. І мы кажам: еўрапейцы, вы хочаце так рабіць, як Александр Лукашенко? Не, мы так не хочам. І вось, калі ласка, яны нам адказваюць: не, мы за тое, каб з беларусамі была размова. Спадар Павел, вы добра ведаеце палітычную гісторыю Беларусі.
Памятаеце дыялог Лукашэнкі з апазіцыяй, якую 99 год? Да, які Вік ініцыянаваў. І чым скончылася? Слухайте, окей, и что это означает? А чем скончился круглый стол у Польши? А чым перамовы пайшлі ГДР і заходняя Германія? Слухайте, ёсць прыклады пазітыўныя, ёсць прыклады адмоўныя. Немагчыма скапіяваць гістарычную сітуацыю ў той момант ці ў гэты момант. Зараз сітуацыя больш напружаная. Зараз шмат залежыць ад геапалітыкі. Шмат будзе залежыць і ад пазіцыі Украіны. Калі Украіна падтрымае гэты падыход, напрыклад, бо для Украіны што важна? Важна бяспечная Беларусь з пункту гледжання ацэнкі рызыкаў для іх бяспекі. Для нас важна бяспечная Беларусь. А як захаваць бяспечную Беларусь? Калі яна будзе дэмакратычная Беларусь, правильно? Калі там народ будзе мець уплыў на палітыку дзяржавы. Бо нават калі мы паглядзім 2020 год, ну нейкім чынам хтосьці пачаў там дзесьці прыслухоўвацца, да? А зараз жа увогуле не слухаюць. Любое меркаванне гэта турма, да? Звальненне, дэпартацыя, выкідваюць з краін. Таму калі без народа ніякіх гарантый бяспекі ў Еўропе не будзе. І для Еўропы зараз, на жаль, як мы бачым, нават уже не прыярытэтам правы чалавека. Для Еўропы самае галоўнае гэта бяспека. Лагічна, абгрунтавана, так, бо яны думаюць пра свой народ. Яны думаюць пра тое, чтобы тут не было вайны. Але як гэта дасягнуць? І мы заўсёды кажам, можете збудаваць мур, можете там сістэмы беспілотныя, там сколькі угодно танкаў закупіць, супрацьпаветранай абароны закупіць. А можна адначасова інвеставаць у змены ў Беларусі, у дэмакратычнай змены Беларусі, у транзіт улады ў Беларусі. Вось у беларускі народ, які нават у сітуацыі крытычнага развіцця падзей, калі зноў Пуцін захоча выкарыстаць тэрыторыю Беларусі і будзе, напрыклад, Лукашэнкі падрабаваць, каб беларуская армія пайшла супраць Украіны ці захаду, а беларускі народ нават калі будзе нейтральным, гэта ўжо добра. А калі он будзе супраць, як сёння, супраць, так это ж цудоўна. Нават супраць без выхада на вуліцу гэта добра, бо калі як у России усё роўна большасць кажа, не, трэба забіваць нацыстаў ва Украіне. Прыдумалі сабе гісторыю і ідуць, давайте іх забіваць. І ўсё роўна. Так вось у чым разніца паміж намі і расіянамі. Ну, гаспадар Павел, узгадалі вашу сустрэчу з Ярославом Чарнагорам. Усё ж такі, пра што ішла размова. Я ведаю, што адна з асноўных тэмаў гэта прыцягненне Лукашэнкі да адказнасці і вот гэтыя два трэкі. Украінскія прыцягнення да адказнасці і той, што НАУ распрацоўвае. Якія перспектывы, якія сюрпрызы чакаюць Лукашэнкі, можа быць? Да, дарэчы, яшчэ наконт таго, што хто не хоча гэтага круглага стола і што робіцца зараз у Беларусі, адну только дадам. Сёння была інфармацыя аб чарговых вучэннях Міністэрства ўнутраных спраў частка 3310 у Мінскім раёне, да, разганяць беспарядкі в Беларусі. Пратэсту ў Беларусі. Вось да чаго рыхтуецца Лукашенко. Вось это таксама такі знакі нецікавы. Не, мы абмяркоўвалі пытанне, зразумела, магчымага уключэння Беларусі ў агрэсію, у гарачую фазу вайны. Мы абмяркоўвалі, як этому супрадзейнічаць. Мы абмяркоўвалі пытанне, як супрадзейнічаць таму, каб беларусы не падпісвалі кантракты на рэкрутаванне ў узброеныя сілы Расійскай Федэрацыі. Гэта сорам. Я яму сказаў, мне сорамна, як беларус. Што беларус? Ну, гаспадар Чарнагор адрэагаваў на гэта хутчэй так. Ну, што грошы чыста такое цынічнае матэрыяльнае, што стымулюе. Мы казалі, што зробім у гэтым плане бліжэйшым часам. Мы размаўлялі пра люблінскі трохкутнік, каб дадаць туды дэмакратычную Беларусь, і прагаварылі, якія крокі трэба зрабіць з нашага боку. Сёння я, дарэчы, гэта прадставіў на аб'яднаным пераходным кабінеце, і будзем гэта рабіць, бо такая прапанова была з боку Андрэя Сібіга, міністра замежных спраў Украіны. Мы казалі пра адказнасць, пра тое, што важна правесці кансультацыі на гэты конт па трох накірунках, і уже паўтараючыся коротка, гэта і дзеці ўкраінскія, гэта і агрэсія, і гэта злачынства супраць чалавечнасці. Больш растлумачылі яму, што мы просім ад Украіны падчас разгляду беларускай сітуацыі прокурорам міжнароднага крымінальнага суда. Гэта дэпартацыя беларусаў, прымус дэпартацыі, злачынства супраць чалавечнасці. Бо трэба было просто, таксама кожная ж сустрэча, гэта трэба абгрунтаваць сваю пазіцыю. Мы перадалі адпаведную памятную запіску, нашы юрысты міжнароднікі падрыхтавалі. Наколькі я зразумеў зноў жа гэтую гісторыю памяці, што там генеральная прокуратура ўзбудзіць крымінальную справу,
справу, гэта тэхнічная просто перапіска, як звароты грамадзян было, да? Так што мы дамовіліся о спосабах камунікацыі, мы якраз працуем праз пасла Украіны тут у Варшаве, перадаем гэта напрамую міністру замежных спраў Украіны. Што тычыцца 4-го падарунка, ведаеце, ну, я учора адказваў, хтось у меня журналістаў таксама гэта пытаўся, калі, Зміцер, вам на дзень народзінаў прыходзіць сябры, ну, зараз мы заўсёды кажам, да прыходзьце просто так без падарункаў, да? Але ўсё ж таки, ну так прынята, калі там 30 ці 31 жніўня у Лукашэнкі нібыта дзень народзінаў, ён там то одно, то другую дату называў там, да? То есть вы рыхтуеце да гэта. Я памятаю, Міністэрства культуры да мяне была заведена традыцыя дарыць ему падарункі, і ўсе міністэрствы дарылі. Гэта было такое дзікунства. Ну, памятаю, я там Богдановича яму дарыў. Гэта, ну, хоць неяк, ведаеце, прывучаць да культуры, да класікі, да. Нейкі такі, не ведаю, ці разумеў, он гэта не разумеў. Так вось, калі на дзень народзінаў запрашаюць, но прынята, што ўсё ж таки не кажуць, які падарунак дарыць будуць. Зараз, конечно, ёсць такая сістэма. Лепш я тебе скажу, каб ты мне штосьці падарыў, што мне будзе пазней не патрэбна, да? Так вось, давайте прымем такі падыход. Няхай для яго гэта будзе неспадзянка, а то яму не цікава будзе. Хаця ўсё зразумела, у якім рэч кірунак адказнасць. І ўсё ж таки, спадар Павел, на заканчэнне, падводзячы вынік і гэтай канферэнцыі, і вось гэтага, умоўна кажучы, года, не электаральнага, палітычнага года, і, можа быць, гэтых 6 гадоў далей, якія бачацца асноўныя накірунку дзейнасці. Той же самы узгаданы намі Артём Шрайбан, якому вы неяк тут у нас у студыі давалі, як это любіць казаць, жорсткі адказ Шрайбану. З паном Артёму добрых адносінах. Не, ён сказаў, што ўсё ж таки адвакацыя інтарэсаў беларусаў за мяжой гэта найпершая, ну і міжнародная дзейнасць, якой мусяць займацца палітыкі ў эміграцыі. Што вызначана, якую вы бачыце і сваю, і, ну і можа ўвогуле дэмсілаў дзейнасць на бліжэйшы год? Ну, першае, гэта тое, што сказаў Віктор Дмітрыевич Бабарыка, гэта важна захоўваць увагу да беларускай тэматыкі, каб беларускае пытанне было ў парадку дня. Гэта выключна важна з улікам развіцця падзеі ў агрэсіі Расіі супраць Украіны. Калі прыйдзе час да перамоў паміж Расіяй, Украінай з удзелам Злучаных Штатаў Амерыкі, спадзяемся, што з удзелам Еўрапейскага Саюза там павінна быць тэма Беларусі. Скарыстацца з гэтай сітуацыі дзеля таго, каб тэма Беларусі не толькі разглядалася ў геапалітычным кантэксце завяршэння вайны, але ў тым ліку і з пункту гледжання вырашэння унутрыпалітычнага глыбокага крызісу ў Беларусі. Вось гэта наша задача. Пазней, калі будуць развівацца крытычна падзеі і Расія змабілізуе сотні тысяч, як зараз пішуць шмат якіх каналаў, нават Reuters піша пра 400 тысяч, калі Reuters піша, ну ўсё ж таки давяраеш гэтаму агентству магчымай мабілізацыі, мы павінны быць падрыхтаваны да гэтага сцэнара, што расійскія жаўнеры могуць з'явіцца на тэрыторыі Беларусі, і мы для гэтага стварылі сітуацыйны штаб, які ўзначальвае Вадзім Кабанчук, і ўжо адбылося першае пашыранае паседжанне і першае паседжанне штаба менавіта ў пятніцу напярэдадні канферэнцыі Новай Беларусі. Апрацавана уже задачы, кожная ініцыятыва, якая прысутнічала, прыняла гэтую задачу, акрэслен тэрмін, што мы павінны зрабіць. Мы не пераацэньваем сваіх сіл, ну мы ж не ідэалісты таксама, мы прагматыкі, але тое, што трэба будзе зрабіць, што залежыць ад нас, мы будзем рабіць. Пра гэта я, дарэчы, казаў і спадару Чарнагору падчас гэтай сустрэчы, бо гэта вельмі важна і адпавядае інтарэсам Украіны. Конечно, мы будзем працягваць адказнасць. У нас будзе вельмі моцнае адвакацыйнае мерапрыемства па прыцягненню Лукашэнкі да адказнасці. Он будзе у адной з ключавых еўрапейскіх сталіц пасля лета, і мы над гэтым зараз будзем працаваць, каб стварыць такую максімальна шырокае прадстаўніцтва і максімальна шырокую кааліцыю. Цяжка. На жаль, некаторыя краіны даюць адмоўныя адказы. Я не буду называць гэтай краіны. Прыйдзе час, я абяцаю, я аб гэтым раскажу. Мне гэта баліць, незразумела. Я таму і кажу еўрапейскім партнёрам падчас нашых сустрэчаў. Калі мы пайшлі ў 2020 годзе, хтосьці значна раней з прадстаўнікоў беларускай апазіцыі, мы разумелі, што дэмакратыя будуецца на праве і тым ліку міжнародным. І калі вы нам зараз адмаўляеце выкарыстанне міжнароднага права як падставы для прыцягнення да адказнасці злачынцы, які здзяйсняе злачынствы супраць беларускага народа, украінскага народа і Украіны, то тады пытанне, да чаго мы ідзем. Мы будуем дэмакратыю ці штосьці ілюзорнае. Калі вы нам адмаўляеце гэтым правам, у нас няма права падтрымліваць расследаванне ў міжнародным крымінальным судзе. Мы не члены крымінальнага суда, толькі мы, НГО,
праваабаронцы нау як НГО праваабаронцы змаглі дасягнуць таго дзякуючы падтрымкі Літвы, што справа распачата ў міжнародным крымінальным суде, а вы як дзяржавы, ну некаторыя, скажу так, стаіце ў баку і глядзіце, ну при этом кажуць нам, ну мы ўсё роўна будзем працягваць ціск. Мы будем, что значит ціск? Ну немагчыма, калі злачынец здзейсніў злачынства, закрыць на гэта вочы і сказаць рабі далей. І вы што мы бачым сёння? Ён працягвае гэта рабіць. Ён працягвае гэта рабіць. Як раскалоць номенклатуру, калі мы не можам дасягнуць гэтай мэты? Не, я веру, што дасягнем, бо ніколі так блізка Лукашенко не быў да крымінальнай адказнасці, як сёння. Ніколі. Міжнародная крымінальная адказнасць. Адзінае, што мне баліць, гэта што некаторыя краіны займаюць такую пазіцыю. Мы будзем назіраць. Мы не будем у гэта ўключацца. Вось гэта мне сапраўды незразумела і гэта мне баліць. Так, спадар Павел, якое пытанне я вам не задаў, якое хацелі б самі, можа быць, агучыць? А то як минулый раз кажаце, почему пра... Сёння Лукашенко, дарэчы, казаў пра нараджэнне, да, нараджаемасць у Беларусі. Паглядзіце, што адбываецца. Гэта сапраўды перспектыва катастрофы для беларускай нацыі. І калі Лукашенко захаваецца пры ўладзе яшчэ некалькі гадоў, то нас чакаюць вельмі дрэннае развіццё падзей. Там індекс нараджаемасці 1,2 павінен быць, каб аднаўлялася нацыя 2,1. Калі ў Мінску, сколькі за мінулы год нарадзілася 10 тысяч дзяцей на 2-мільённы Мінск. Калі 10 гадоў таму назад нараджалася 100 тысяч, а зараз 50 тысяч, і калі з'ехала з тэрыторыі Беларусі 1 мільён чалавек, калі Нацбанк Польшы дае інфармацыю, што 80% гэта не старэйшы за 44 гады, якія пражываюць у Польшы. Ну, уявіце сабе, гэта моладзь з'язджае, гэта катастрофа для нацыі. Лукашенко, уходи. Ну, уходи, ты нішчыш нацыю. Номенклатура якая, я ведаю, што ўжо сярод нават міністэрстваў пачалася дыскусія, што гэта ўсе вядзе нас у пастку, у пропасць. Мы просто знішчым нацыю. Яму трэба зыходзіць, бо калі ён зыходзіць, змяняецца палітыка, атмасфера мяняецца, частка беларусаў, можа хтось і застанецца, іх права, але частка беларусаў вернецца у Беларусь. І людзі, вось ён кажа, як вырашыць праблему нараджаемасці? Калі атмасфера страха і тэрору, калі кожны дзень тебе могуць выкінуць з краіны, затрымаць, пасадзіць у турму, калі вайна побач, якую ты падтрымліваеш, хто будзе раджаць дзяцей? Не, дай Божа, хтосьці ражае, да? Ну што ты лічыш, што будзе усплёск? Замест гэтага ты цягнеш мігрантаў? Я абсалютна, як чалавек, які пазітыўны да прадстаўнікоў розных народаў, нацый, але не ў гэтым жа пытанні. Ты выкідваеш беларусаў, а замест везеш узбекаў ці пакістанцаў. Это что? Державная политика? Национальная политика? Лукашенко, уходи, ты знішчыш народ. Это той чалавек у гісторыі нашай дзяржавы, які ўпісаў сабе у чорныя старонкі беларускай гісторыі. Ён ужо ўпісаў. Ён здраднік. Ён злачынец. І ён працягвае рабіць гэтыя злачынствы. Людзі, номенклатура, якая побач з ім, КГБ. Ну падумайце, вы ж нішчыце дзяржаву, таму што ён там сядзіць. Я спадзяюся, што прыйдзе час, калісьці Турчын з Вальфовічам дамовіцца, можа, і ўсё ж таки таксама падтрымаюць ідэю круглага стола і вырашым мы праблему Лукашэнкі. І возьмуць у рукі табакерку. Спадар Павел, коротенько, як дыпламат, скажыце мне, так званая канапацкая Труханович, яна ўсё ж таки з нейкай місіяй вандруе па Еўропе, ці робіць выгляд, што з місіяй, а сама на закупы? Дзеля таго, каб спадар Лукашук задаў мне гэтае пытанне. Вось гэта є місія. Разумееце, вот сродка масавай інфармацыі гэта цікава. Вылезла, она рассказала, і там што на сёння там напісала нейкую што... Ну, крытыку ў адносінах, зноў жа такі, там мы нікому не патрэбны. Это ўсё гульня на інфармацыйным полі. Просто гульня супраць, якая кантралюецца камітэтам дзяржаўнай бяспекі. Ну, можете сабе ўявіць, што яна туды-сюды ездзіць, і КДБ на гэта глядзіць, да? Хваліць тут Варшаву, пазней атакуе нас, да? І это абсалютны праект КДБ, які падтрымліваецца імі, фінансуецца імі, і гэта, вот, на жаль, лепш забудьце пра яе. Просто не ўзгадвайце пра яе. І ўсё, яе няма. Вот я, ну, незалежныя СМІ самі вырашаюць, я ж не могу тут каманды даваць. Ну, да, вот калі б забыліся пра яе, все, канапацкай няма. Ну, просто, да, шмат хто здзіўляецца, вот, што ў яе-то віза ёсць, а шмат хто з беларусаў візу атрымаць не можа. Ну, цікава, можа, калісьці венгры далі раней. Дзякуй вялікі. Павел Латушка быў у нас у эфіры. Спадзяюся, што не праз вялікі час ён ізноўку знойдзе магчымасць завітаць да нас, а пакуль падпісывайцеся на YouTube-каналы сацыяльныя сеткі Павла Латушкі, Каардынацыйнай рады, Аб'яднанага пераходнага кабінета і НАУ, безумоўна. Ну і YouTube-канал Еўрарады. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.